Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Kiedy Jezus przyszedł u sobotu do domu jednego z kierowników faryzejskich, zjeść chleba, jany saczyli za nim. Zauważywszy, że zaproszone wybierali pierwsze miejsce, rozkazał im przypowieść. Kiedy niekto poklicze ciebie na wesele, nie siadaj na pierwsze miejsce. Jak nie okazało się, że niekto z poklikanych im больше honorowy za ciebie. I jak ktoś, kto zaprosił i jego, i ciebie, nie podeszł i nie skazał tobie, zastupi jemu miejsce. I wtedy z soromem powinien będziesz zająć oposznie miejsce. A kiedy ciebie zaprosić, przyjdź i siadaj na oposznie miejsce. Jak ktoś, kto ciebie zaprosił, podeszł do ciebie i skazał, druże, пересядь wyżej. Wtedy będzie tobie paszana przed tymi, kto siedzi z tobą. Każdy, kto uzwyżaje siebie, będzie poniżany, a kto poniżaje siebie, uzwysić. Właśnie Jezus skazał temu, kto zaprosił jego. Kiedy nałażujesz obiad czy wieczeru, nie licz siagrów twoich, ni bratów twoich, ni rodnych twoich, ni sąsiedów bogatych, jak i oni nie poklikali ciebie w odkaz, a ty otrzymałby odpłatę. Ale kiedy nałażujesz gościnu, klicz ubogich, kaleków, ulgawych, niewiduszczych i szczęśliwy będziesz, że oni nie mają jak odpłacić tobie, bo odpłacić za tobie udziel u Воскресения Sprawiedliwych. Это слово Pana. Возьмите ярмо мое на себе, кажа Пан, и научитесь от меня, бо я тихий и покорный сердцем. Милованные братья и сестры, тема покоры является темой этого слова, которое мы сегодня чуем у литургии. Бог нас учит быть покорными. Прежде всего, хотим zrozumieć, что покора – это не нечто, связанное с самопринижением. Покора – это великая годность человека, якую подкресливает Бог. Покора – это место, якое Бог тебе дает у этом житті. Вучиться покоры – это значит знайти это место, быть на своем месте. Приповести, які ми чуємо, і та ситуація життєва, яку Ісус використовує, як передати цей глибокий зміст, показує. Перш за все, то, що у світі без Бога покора з'являється справді той якостю, якої люди хочуть позбігати. Покорний – це остатній, це той принижений, це той, який повинен соромитися. Jezus pokazuje naodwrót. U świecie, jakim kieruje Bóg i Boże prawo, pokorny to той, kogo Bóg uzwyżaje, kogo Bóg sadzić na odpowiednie miejsce, a przez to wielka paszana, honor i radość panuje w sercu. Co znaczy być pokornym? Сегодня, kiedy czytaем, słuchaем te czytania, widzimy, że Jezus siebie stawić jak uzor покорного человека. Я тихий и покорный сердцем. Сын Божий, наипригоживший сынов людских без греху, и он сам стался покорным, опошным, настолько опошным, что дозволил, как быть разом со злочинцами, прибитым до крыжа, померти для нас, для нашего избавления. Несправедливый присуд принять на себе и понести эту ганьбу крыжовой муки и смерти.
Jezus увесь час вучыць пакоры вучняў сваіх, звяртаецца са сваёй навукай і з ласкай Божай да тых людзей, которые патрабуюць Божай милосерднасці, убогіх, калекаў, кульгавых, невідушчых, тых, хто патрабуе Божай ласкі. Вельмі часта Jezus próbuje дакрануцца сэрцаў фарысеяў, кніжнікаў, але, як мы добра ведаем і разумеем, гэта непакорныя людзі. Чаму яны не хочуць прыняць гэтай навукі? Таму што яны непакорныя. Яны не бачаць месца для Бога ў сваім жыцці. Першае чытанне з кнігі мудрасці Сіраха. Сірах — это габрэйскі мудрэц, который вучыць сваіх вучняў, тых слухачоў, што значыць быць пакорным. Ён паказвае, што няма леку на нядолю ганарыстага, бо парастак зла запусціў ім карані. Ганарыстасць з'яўляецца той хваробай, которая нішчыць пакору. Гэтая ганарыстасць праяўляецца ў тым, што чалавек, менавіта дапусціўшыся зла, ставіць сваё «я» на першае месца. Я маю права на свае думкі, я маю права на свае выбары і гэтак далей. У такім агульным кантэксце бачым сёння гэтую хваробу ганарыстасці сучаснага света, асабліва ў нашыя часы. Калі дзесьці там пад плашчом кепска зразумелай дэмакратыі чалавек сваё «я», свае выдуманыя сабой правы ставіць на першае месца. Калі сапраўды пойдзем гэтай дарогай, для Бога не будзе мець месца. Не будзе месца для Божага права, не будзе месца таксама там для бедных, хворых, кульгавых, пакрыўджаных, тых, хто з'яўляецца людзьмі без айчыны. Псалм спявае і паказвае ад пачатку, што Бог глядзіць інакш. Бог — айцец для сіротаў і суддзя ўдоваў. Бог рыхтуе дом для самотных, вязняў выводзіць да шчасця. Бог милосерднасці — гэта Бог вялікай пакоры. Але Ён прыйдзе са сваёй ласкай толькі ў тыя сэрцы, у которых будзе месца. А каб было месца для Бога, трэба нам перамагчы сваю ганарыстасць. Ганарыстасць ніколі не вядзе да спаткання з Богом. Ганарыстасць паказвае Бога як канкурэнта, як таго, хто перашкаджае, забірае маю свабоду. Больш таго, часамі ганарыстасць выкарыстоўвае Бога. Патрэбны мне Бог, касцёл, патрэбныя практыкі рэлігійныя, але толькі тады, калі з гэтага нешта буду мець. Калі гэта якімсьці чынам прычыніцца да майго некага там узрастання, прэстыжу і гэтак далей. Слова Божае вучыць нас, што рабіць, вельмі канкрэтна, як жыць, як паступаць, каб мы вучыліся, увесь час крочылі дарогай пакоры. Перш за ўсё, чытанні паказваюць нам, што пакорны чалавек — гэта чалавек удзячны. Калі мы умеем дзякаваць, то мы бачым, што Бог, ці таксама, што іншыя людзі, што добрага робяць у нашым жыцці. Тады сапраўды гэтая радасць напаўнуе нашае сэрца. Маю свядомасць слабасцей сваіх, абмежаванасці, грахоўнасці. Я ведаю, што я не найлепшы, але ва ўсім гэтым маю таксама вялікую пакору сказаць, у чым я добры, што з'яўляецца маім талентам, што з'яўляецца дарам ад Пана Бога, который я прынимаю, развіваю і за который заўсёды Богу дзякую. Сёння, калі хочам нейкім чынам праверыць, ці я пакорны чалавек, трэба задаць сабе пытанне, ці ўмееш дзякаваць. Дзякаваць Богу, колькі ўдзячнасці ў тваёй малітве. Дзякаваць другому чалавеку, дзякуючы якому ты таксама становішся пакорным і знаеш сваё месца. Далей, пакорны чалавек — гэта той, хто умее слухаць. А мець уважлівае вуха — гэта жаданне мудраца. Сэрца разумнага разважае над прыпавесцю. Ганарлівы чалавек, ён нікога не слухае. Я, мае думкі, мае меркаванні, мае погляды, я найлепей ведаю. І кожнае слова, кожная рада, кожная парада, яна не патрэбная. Пакорны чалавек —
гэта той, который мае уважлівае вуха, умее выслухаць другого чалавека, прыняць парады, заўвагі, тыя справы, которые, может, часамі мне не падабаюцца, але гэта открывае сэрца. Яно павялічвае магчымасць паглядзець на сябе не толькі так, як я сябе бачу, але так, як бачаць мяне іншыя людзі. Можа, не заўсёды ведаю, кім я ёсць, калі асабліва маю гэтую ганарыстасць. Іншыя, тыя, хто побач, яны больш ведаюць, больш бачаць. І калі з любові скажуць гэтае слова, варта яго пачуць. Ці я умею слухаць? Калі я слухаю, каго слухаю? Што больш у маім жыцці мовы, ці я з'яўляюся настаўнікам, той, который любіць толькі вучыць, павучаць, ці я умею слухаць? І врэшце, пакоры мы вучымся тады, калі прынимаем Бога. Другое чытанне з паслання да габрэяў, яно паказвае гэтую вялікую годнасць хрысціянскую. Аўтар паказвае, што мы, хрысціяне, альбо лепей сказаць, нас, хрысціян, Бог прывёў да вялікага гонару, калі далучыў нас да тых, хто запісаны ў нябёсах, гэта надзея наша пакліканне, да хораў нябескіх, але непасрэдна далучыў нас да Езуса Хрыста. Можа, часамі мы забываемся пра гэта і, так як мы кажам, гэта мы робім ласку Богу, што прыйдзем да Яго, памолімся, прымем камуні святой. Тут трэба навучыцца пакоры. Гэта вялікі гонар, Бог нам дае гэтую ласку. Я нягодны, сёння будзем казаць, як падчас кожнай імшы, нягодны, каб ты увайшоў да мяне. Але Бог уваходзіць. І праз гэта кажа, так як у прыпавесці, перасядзь вышэй. Будь на адным узроўні са мною. Увайдзі на гэтую вышыню духоўнасці, любові, міласэрнасці. Такія браты і сёстры, няхай гэтае слова пакора, якое сёння так моцна гучыць у літургіі, дапаможа нам. Перш за ўсё быць людзьмі удзячнымі за тое добро, которое Бог нас адорвае. Няхай дапаможа нам узрастаць у гэтай цноце слухання Бога, Божага права, Божага слова, слухання других людзей. Але таксама няхай дапаможа нам з большай пабожнасцю і пакорай прынимаць святыя дары у святых сакраментах. Возьмите ярмо маё на сябе, кажа Пан, і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам.